Акінчыцы. Першае месца службы Міхаіла Міцкевіча, бацькі паэта Якуба Коласа. У Смольні Якуб Колас упершыню сустрэўся з Янкам Купалам. Гляньце, сябры, якія тут мясцякі абалденныя. Блукаем крыху па лесе у пошуках чортавага камня. Апошнія кілометры самыя цяжкія. Палатачка стаіць. Вітаю ўсіх, сябры! Вы на канале Байк Travel Беларусь. Сёння ўжо 19 верасня і мы адпраўляемся ў невялічкі велапаход з адной начоўкай. Наведаем прыгожыя мясціны, радзіму Якуба Коласа, паглядзім месцы, дзе ён нарадзіўся, жыў, пісаў. Ну і таксама іншыя цікавыя мясціны. Зараз знаходзімся ў Стаўбцах, адсюль стартуем па нашаму маршруту. І першая кропка ўжо праз 4 кіложметры. Гэта месца, дзе нарадзіўся Якуб Колас, вёска Акінчыцы. Ну всё, пагналі! Праязджаем зараз побач са Стаўбцоўскім вадасховішчам. Вось тут дзіцячая пляцоўка, турнічкі, альтаначкі, лавачкі, вон там пляжык на тым боку. Все абсталявана, прыгожа, чыстенька. Там нават нейкі фонтанчык відмеецца, але не працуе зараз. Як табе, Юлія, прыгожа тут? Падабаецца? Дзяржаўны літаратурна-мемарыяльны музей Якуба Коласа, Акінчыцы. О край родны, край прыгожы, мілы край маіх дзядоў. Якуб Колас. З 10 гадзін працуе. Прыехалі мы занадта рана. Музей пакуль не працуе. У нас ёсць час, каб выпіць кавы. Перакусіць перакусілі, а вось кава пакуль што пераносіцца, таму што у газавым балоне нейкім чынам знік газ. Ну, яго там засталося, але зусім крыху прапускае газ балон, таму нам трэба зараз ехаць на заправку, набыць новы балон і дазаправіць вось гэты. Будзем спадзявацца, што крыху ён будзе неяк утрымліваць гэты газ, бо нам трэба вось разьбавы балон. А такія на заправцы звычайна не прадаюцца. Вось так і наматваюцца лішнія кілометры. Праехалі 4 кілометра, зараз 4 кілометра і зноў назад, і потым опять сюды. Ітаго 12 кілометраў замест 4 будзе. Всё, балон купілі. Вось такі газавы балон. У мяне ёсць перахаднік. Можна будзе дазаправіць наш. Акінчыцы. Першае месца службы Міхаіла Міцкевіча, бацькі паэта Якуба Коласа, які тут жыў з сям'ёй з 1 красавіка 1881 года да 1 красавіка 1883. Якуб Колас пісаў у аўтабіяграфіі: «Нарадзіўся я ў 1882 годзе, 22 кастрычніка, па старому стылю, ва ўрочышчы Акінчыцы, недалёка ад сяла Мікалаеўшчына. Бацькі мае, Міхаіл Казіміравіч і Ганна Юр'евна Міцкевічы, былі малазямельныя сяляне. У Акінчыцах бацька служыў лесніком,
у князя Радзівіла, польскага магната. У 1982 годзе, да стагоддзя з дня нараджэння Якуба Коласа, згодна з архіўнымі дакументамі, адноўлена сядзіба лясніка-каморніка і хата ў гладкі вугал, крытая гонтай, з 3 вокнамі. Гумно з заборай пад саламянай страхою, студня з жураўлём, прыгрэбнік, у просты вугал паркан з хваёвых плашчакоў, закладзеных у шулы. Мемарыяльная сядзіба прынимае наведвальнікаў з 30 кастрычніка 1982 года. Сярод экспанатаў аналагі рэчаў, якімі карысталася сям'я Міцкевічаў, прадметы сялянскага побыту канца 19 стагоддзя. Некі ветер схадзіўся, і хмаркі не разбегаюцца. Хоць бы дажджу не было, але па прагнозу не перадавалі. Зараз будзем ехаць да наступнай кропкі, гэта Альбуць. Злюкі, сабакі. Я бачу, што тут слядоў шмат. Всякіх вон і капыта. Касулі прабягалі. Бачыш, абазначана дарога, бо сюды едуць, туды да музея, да сядзібы у Альбуць. І дарога абазначана. Едем вось по такой лясной сцежцы, месцамі карэння, месцамі пясочак. Ветер шуміць у кронах дрэў, неба хмурае, такое восеньскае. Шлях Коласа. Пабываем ва ўсіх мясцінах, дзе жыў Колас. Дубочки, ёлки, сосны. Камары просто грызуць, атакуюць, нападаюць. Вельмі шмат. А мне здавалася, што ўжо як бы, канец верасня, камароў не павінна быць шмат. Яны яшчэ ёсць. Ага, прыгожа. У 1890 годзе Міхаіл Міцкевіч, радзівілаўскі ляснік, у чарговы раз змяніў месца жыхарства. 22 красавіка 1980 года ён прыняў альбуцкую сядзібу, якая стала 4-м месцам службы. Праз год іх жыцця на новым месцы 30 сакавіка 1891 года на сядзібе адбыўся пажар, які знішчыў усё датла, бо дома не было на гэты час мужчын. Сям'я стражніка Міцкевіча засталася без нічога. Ні хаты, ні хлеба, ні адзення. Новую хату на альбуцкай сядзібе паставілі ў тым жа 1891 годзе. У сваёй аўтабіяграфіі Якуб Колас піша: «Альбуць запомнілася мне найболей яскрава. Там была надзвычай цікавая прырода. Леснікова пасада стаяла на бойкай дарозе, кудою ішлі і ехалі людзі. Нязмоўклыя цікавыя гутаркі новых людзей пашыралі мой запас ведаў аб людзях і наогул аб жыцці і далі мне багаты матэрыял для назірання». Ну а грибы собираются, нашли съедобные, несъедобные. Зараз разберемся там. Ну як, ну вот давайте подвидим, самое простое. Вот начну самое простое. Что за гриб съедобный, несъедобный? Волнушка. Какой? Съедобный. Условно съедобный, Ну, правильно? едят, вымачивают их там Так что-то вот, такое, я уж да? надо вымачивать, потому условно съедобный. Ну а таких грибов? Это, наверное, Навозница называют. Навозник, Да. правильно. Навозник. Что им робят? лечат. Если мужик злоупотребляет, значит ему грибочков побольше. Тогда он есть и не хочет. А то может быть человек и реанимация, если много. На основании его турон делают, которые против алкоголя.
Вот. Молодчины, что такие грибы мало кто знает. Но они съедобные и вкусные. Жанчина приходит, целую патерню нажарить, садится есть. Если мужик пиво попил или это, его начинает харкать через рыгу. даже не А она садится разом с ним, вельми цудовно. Ну, я не буду мешать, ходить. Ага, дякую, цікаво. Экспазіцыя хата знахаркі ўяўляе сабой рэканструкцыю часткі хаты. Ад чырвонага кута да вугла печы, вясковай бабкі знахаркі, дзе прадугледжана рабочая зона для прыгатавання і захоўвання лекавых чаёў, настояў, страў. У дадзенай інтэрактыўнай зоне праводзяцца заняткі для дзяцей і дарослых па вывучэнню лекавых траў і дэгустацыя чаёў. Тут пройдите. Вот гляди, кветочки ведомые какие. Вот садись. Самая первая колева. Что? Блин, я забыла, как называется. Ну, У что? меня на даче растет. Ну и что это? Как его? Он на чабор еще похож. Ну так мало, чабору в Да. 2 раза меньше, Ну, даже я 5. знаю. Нет, по Ну так запаху. что? Ну так что это? Я не помню. Ну. Ну как называется, говорите? И называли еще в далекие часы мать-душка. Душица? Душица, Ага. по нашему времени, да, душица. А, вот это зверобой, Молодцы, это зверобой. липа. Да, А вот это правильно. мята, может быть. Так, так. Это полынь? Или что это? Так. Полынь. Цудовно, а тоді скажи, який у нас корноплод самый сладкий в Республике Беларусь? Гарбуз? Нет. А, свекла. Не. Я не сажу ничего. А ты что, водки не пьешь? Ты пьешь. Ну, калі-нікалі. Ну, калиника. А закусываешь чем? С салом. А, Огурком? А еще цибулька, Еще чем? часник. Правильно. В чесноке Ничего. 80% сахара. Кафан было ведомо. Выстаўка пчалярства і рыбалоўства, размешчаная ў адноўленым гумне. Тут можна ўбачыць рэдкія на сённяшні дзень прылады пчалярства, рыбалоўства, якімі не выключна мог карыстацца і дзядзька Антось. У Альбуці Кастусь навучыўся чытаць, адсюль хадзіў у народнае вучылішча, у вёску Мікалаеўшчыну. Менавіта тут ён і напісаў свой першы верш. Адсюль паехаў на вучобу ў нясвіжскую настаўніцкую семінарыю. Сюды ўлетку вяртаўся з Палесся ўжо маладым настаўнікам Канстанцінам Міхайлавічам Міцкевічам. Альбуцкія мясціны паэт уславіў у многіх творах. У паэме «Новая зямля» Альбуць апісана як парэчча. У 1990 годзе ў адноўленай хаце створана літаратурна-мемарыяльная экспазіцыя па матывах паэмы «Новая зямля». Здаецца, гаспадары зусім ненадоўга пакінулі сядзібу. У хуткім часе хата напоўніцца галасамі дзяцей, маці Ганна будзе ўвіхацца ля печы, на падворку пачне гаспадарыць дзядзька Антось. У створанай экспазіцыі фотаздымкі прататыпаў герояў паэмы, рукапісы, выданні паэмы розных гадоў, прадметы побуту сялян 19-20 стагоддзяў. Паглядзеўшы ўсю экспазіцыю, мы накіраваліся да дубоў. Ну и как думаешь? Попробуй обнять. Паглядзелі другую сядзібу, Альбуць. Вельмі цікава табе, Юля, спадабалася? Да, вельми. Ну, я тут ужо другі раз, але все роўна цікава. Нашыя ровары, все, зараз едзем на Смольню. Вось у тым напрамку. Вось яшчэ разныя фігуры.
Вось гэтая скульптура вельмі прыгожая. Міхал падыдзе і прыстане, і лаву жыціка гляне, ды возьме ў пальцы асцярожна, яшчэ не спелы і парожны. Ён колас жытні і паглядзіць, нібы сынка свайго малога, і ў сэрцы дзякаваў ён Бога, Якуб Колас, Новая зямля. Яшчэ одна скульптура драўляная, тут іх шмат стаіць. Вось такія прыгожыя драўляныя скульптуры усталяваныя тут на працягу гэтай сцежкі ад Альбуць да Смольні. Каб не заблудзіцца, тут вось абазначаная дарога вось такімі стужкамі. Значыць, мы едзем у правільным накірунку. Сонейка ўжо выглядвае, прыгожа ў лесе. Малюнкі родныя і з'явы, як вы мне любы, як цікавы, як часта мілай чарадою вы устаяце перада мною. Праязджаем зараз праз нейкую базу адпачынка. Так, тут трэба нахіляцца, каб правесці праз плот. Як файна ў лесе зараз. Так ціха, спакойна. Прыемна знаходзіцца тут. Так, карэнні тут. Невялічкі такі спуск уніз ідзе, але разганяцца тут не хочацца. Крапіва пачалася і камар'я. Ох, тут кратовыя кучкі. Тарфянік нейкі. Ехаць не вельмі добра, але тут участачак невялічкі. Добрый день. Добрый. Так, ровары поставим тут, моля дрэў. Давай тут дзе-нибудь вось. У 1910 годзе Міцкевічы нарэшце размясціліся ў сваёй хаце ў Смольні. Там жылі маці Ганна Юр'яўна, дзядзька Антось, сёстры паэта Міхаліна, Алёна, браты Уладдзя, Міхась і Іосіф. Калі будаваўся дом, Якуб Колас сядзеў у менскай турме. І толькі 19 верасня 1911 года упершыню наведаўся ў Смольню. Беднай і апусцелай здалася яму сядзіба. Каб надаць ёй крыху утульнасці, Якуб Колас пасадзіў тут дрэвы. Ліпы, пасаджаныя ў яго першы прыезд, растуць і сёння на мемарыяльнай сядзібе. Пад імі сядзелі маладыя Якуб Колас і Янка Купала падчас першай сустрэчы улетку 1912 года. У Смольні Якуб Колас бываў некалькі разоў у 1911-1914 гадах. Тут працягвалася праца над паэмамі «Новая зямля» і «Сымон Музыка». Напісаны шэраг вершаў, апавяданняў. Сама сядзіба адлюстравана ў трылогіі «На ростанях». У 1967 годзе у Смольні быў адкрыты філіял дзяржаўнага літаратурна-мемарыяльнага музея Якуба Коласа. Музейная плошча складаецца з дзвюх частак – мемарыяльнай і літаратурнай. Менавіта тут, у Смольні, Якуб Колас упершыню сустрэўся з Янкам Купалам. На гэтай сядзібе ў жніўні 1912 года адбылася першая сустрэча Якуба Коласа і Янкі Купалы. Знак адкрыты ў гонар 130-годдзя дня нараджэння народных песняроў. Сквер дрэва жыцця прысвечаны славутым
імёнам бацькаўшчыны. Ось тут такія інсталяцыі. Разныя драўляныя скульптуры. А гэта хто? Сымон музыка? Хлопча. А вось котик на дрэве. Собачка. Сом. І шчука. Табуреточки з пянёчкаў. І жукі-салдатчики тут бегают. Вось калі на сядзібах Акінчыцы і Альбуць я быў, а вось тут у Смольні я ўпершыню. Можна было б яшчэ пайсці туды у літаратурны музей, але мы вырашылі туды не ісці, бо і так у нас па таймінгу крыху пайшоў здвиг. Вырашылі ўсё ж крыху тут перакусіць, раз ужо спыніліся. Што мы маем? А у нас ёсць памідорчыкі і агурчыкі, хлеб, сальцо, мясцо і кефір. Все, едем далей. Ужо распагодзілася, хмаркі разбегліся крыху, сонейка свеціць, цёпла. Цудоўны восеньскі дзянёчак. Ветер лісця зрывае з дрэў, нясе. Вось мы ўжо заязджаем у вёску Мікалаеўшчына. Все, зараз выезжать будем з Мікалаеўшчыны і будем ехать у напрамку леса. Сябры, калі у вас ёсць жаданне і магчымасць падтрымаць канал, можаце гэта зрабіць, адсканаваўшы вось гэты QR-код, альбо прайсці ў апісанне пад відэа і знайсці патрэбныя лічбы. Вялікі дзякуй усім тым, хто ўжо падтрымаў канал, і тым, хто збіраецца гэта зрабіць. Вецер моцны і кастрыца ляціць. А зараз яшчэ верасень, а не кастрычнік. А кастрыца ўжо ляціць з дрэў. Дакладней, з сосен. Зараз жа і не лістапад, а лісця з дрэў таксама ляціць. Вось такі магутны дуб тут расце на беразе Нёмана. Вадзіца тут у Нёмане даволі празрыстая, вось калі сонейка промнямі прасвечвае да самага дна. Ёсць вось такі невялічкі столік. Тут кастрышча на самым беразе і выхад да вады. Усе координаты, сябры, у описании под відео. Поднялись зараз на узгорочек и будем ехать уздоўж Нёмана. Вось по такой маляўнічай сцежцы. Выязджаем до некага маляўнічага берага. Прыгожа. Вось там нават можна стаць з палаткаю. Круть. Что-то у тебя там переключается жестко. Прыгожы мясцяк. Вось тут і з палаткамі дзе стаць ёсць. Трэба ўзяць на заметку.
гляньте, сябры, какие тут мясцяки обалденные. Хоть бяры и тут становися на ночевку. Шэрая чапля полетела. Вось такі мясцяк, сябры, гляньте. Кастрышча з лавамі. Нёман протекае. Выход до воды. Вось тут баньку робяць. Так, вон каменні ляжаць. Выход добрый. Прыгажосць. Дубочак яшчэ на тым беразе расце. І там далей месца цудоўнае. Зараз паглядзім. А куды гэта сцежка вядзе? Хоп-хоп-хоп. Сцяжынка, сцяжынка. Тут невялічкая палянка. Зараз волгорачак. Опа! Тут зноў такі беражок абрывісты. Да чаго ж маляўнічыя тут мясціны. Ну і тут палянка цудоўная. Яшчэ одна палянка кемпінгавая. Таксама ёсць выхад да вады. Столікі, але ўжо крыху такія старенькія. Вогнішча, нават мангальчик. Ну і смецце, кансервы нейкія, банкі. Пад'ехалі зараз да мемарыяльнага камня. Вось тут прыстанька. Нелегальны з'езд настаўнікаў з удзелам Якуба Коласа 9 ліпеня 1906 года. Жыві наш край, няхай надзея гарыць у сэрцы і мацнее. Невялікая палянка, нават дровы ёсць вон. І пляжык, але тут некая завадь. Гэта, вон Нёман там цячэ далей, а вось гэта старое русло, такое крыху падбалочанае. Вось шлях Якуба Коласа, сябры. Трек, маршрут в описании под видео. Маршрут у Камут. Зараз выехали на полевую стежку. Соненька пригревая. Здоўна. Папоротник таки высокий. Нелегал едет на моем колене. Кузнечик. Конник. Так, выезжаем на грунтовочку, такую широчезную. Видать, тут грейдер 3 разы прошелся. Нормалёво катится по этой грунтовочке. Видать, тут была эта пральная дошка, ее грейдером сбили. Але ж вось гэты малюнок прогледжваецца. Видать, что тут она была. Гляньте, які дзіўны знак. Чортов камень, где он? Нам туды трэба ехать. Ого, ого. Сцяжынкамі. Так, тут ужо некі камень. А куды тут? По якой стежцы? Налево, направо. Тут до холеры стежек. Ё-моё, ёлки. Трэба было лявей поехать. Здесь и тут гэты камень знаходзіцца. Блукаем крыху по лесе. У пошуках чортовага камня. Ну што, сябры, вы гатовы ўбачыць гэты чортаў камень? Відаць, ахвяры гэтаму камню прыносяць. Косткі ляжаць, стужкі ляжаць.
Место такое незвычайное, містычнае, координаты у описании. Выходим из этого казачного лесу. Комары загрызают. Опа! Ужо амаль 3 гадзіны дня, а мы проехали толькі палову. Проехали всего 30 километров. Едем повольно, не спешаючыся, спыняемся, глядим прыгожыя мясціны. Все як заўсёды. Таму и атрымліваецца так. Мы никуда сильно не спешаемся, не летим. В своим темпе едем, кайфуем. А вось и грейдеры, якія чистят дорогу, раўняюць ад гэтых хваль. Вось цікава, а калі б гэтыя трактары не раўнялі гэту пральную дошку, што б было б тады? Наколькі б гэтыя хвалі былі высокія? Цудоўныя дзянёчкі мы зачапілі. Сонечны дзень сёння, сонечны дзень заўтра, цёплы. А там ужо з аўторка пахаладанне будзе. Дажджы і холад перадаюць. Таму цудоўна, што вырваліся падарожжа. Так, на Ласток мы вырашылі не ехаць, бо там музей не працуе. Ну, ехаць туды толькі дзеля таго, каб паглядзець на домікі. Ну, я просто іх ужо бачыў. Ну, Юлька сказала, што можна і не ехаць. Тым самым мы скароцім крыху свой маршрут і хутчэй прыедзем на стаяначку. Едзем па гравейцы, а тут глядь, баціначкі вісяць, чаравічкі. Юля кажа, што гэта канькі. Гэта канькі? Так. А дзе лязо гэта? Як катацца на іх? Знялі, да? Вон дырки для них есть. А, цікава. Гляньце, сябры, сапраўды, вось нейкія у падашве ёсць дзірачкі. Ботас. Нейкія блатныя чаравічкі. Едзем, трасемся. Грейдары тут не праходзіліся. Едзем прама. У-ху-ху-ху-ху! Ужо колы пабялелі ад гэтага пясочку беленькага. Што ты кажаш? Чаму? Цудоўная дорожка. Не, я жартую, дорожка стала хужэйшай. Неяк нават крыху носіць мяне ўжо. Ну вось мы ўжо заязджаем ва Уздзенскі раён. Зараз праедземся праз вось гэту вёсачку. Вось мне падабаюцца такія вёсачкі, дзе няма таких праездных дорог оживленных, а дзе ёсць вот такія спакойныя дорожкі, вясковыя, асфальтаваныя, альбо просто грунтовыя. Собачки і котики. Чорний кот.
Ось який припиночок закинутый такі. Ужо на асфальте тут травка расце. Все, съехали с этой гравеечки на грунтовочку. Едем по плану, бо был вариант ехать далее по грунтовцу и потом завернуть направо и ехать до вёски Могильна. Ну а мы зараз крыху по-другому поедем, ближе до Нёмана подъедем, поглядим, якія маляўнічыя виды убачым. Адзінае, што сустрэчны ветер зараз у нас. Вось гэта не падабаецца. А так, грунтовочка даволі добрая. Грунтовочка стала ўжо травяночкой. Тут ужо відаць, што мала хто сюды заязджае. Ну, будем спадзявацца, што хуже не стане. Это мы уже едем вздолж Нёмана, по правым боку у нас. Так, а гэта что за камень, сябры? Зараз глянем. На берегах Нёмана ў 1235 годзе адбылася легендарная Магільнянская бітва, у якой нашы продкі пад кіраўніцтвам вялікага князя, что там кепска відаць, князя Рынгальда, адстаялі свабоду сваёй зямлі ад навалы з усходу. Вось такі мясцяк на беразе Нёмана. І вось сам Нёман. Нават сцежка да вады ёсць. Так. Хоп. Покуль проходим. Нормально, прошли. Все, закопался. Такий лес пригожий. Вода приємна. Так, зараз ми выезжаем на асфальтованную дорогу, поворачиваем направо, вот тут асфальт, хоп, и едем прямо до вёски Могильна. Там заезжаем у магазин, купляем все необходное нам на вечер и на раніцу, и едем до стоянки, до якой потым уже от магазина будет прикладно каля 10 километров. Заязджаем у вёску Могильна. Перад тым, як заехаць на магазин, зараз паглядзім на драўляную царкву. Яе тут будуюць ужо даўненька, мне здаецца. Зараз 16 гадзін 23 хвіліны, магазины павінны працаваць. Тут шмат таварыстаў, я гляджу. Так, нам ось сюды. Працуе до 8 гадзін, без выходных. Ага. Ну, нам уже не треба. Коли что, будем ведать. Что там? Репеллента надо спросить, есть что? Так, родный кут працуе? Працуе. Глянем, что тут еще есть.
мо што патрэбнае. Закупіліся прадуктамі, яны ў мяне ў заплечніку ляжаць. Да стаянкі нам прыкладна 10 кіложметраў. Вяртаемся крыху назад, на той бок Нёмана, і будзем ехаць па тым боку, і потым пад'едзем бліжэй да ракі, і там будзем спадзявацца, што будзе цудоўнае месца для нашай начоўкі. Зараз едзем праз вёсачку Замосце. Гэта апошняя вёска на сёння. Далей ужо будзе лес, поле і больш нічога, ніякіх населеных пунктаў. Могілкі праязджаем. Вялізныя. Вось тут гравеечка ўжо такая сабе. Месцамі хвалі. А вось яшчэ невялічкі тут населены пункт, вёсачка Андрушы. Напэўна, тут пару хатак усяго стаіць. Прямо. Оп-оп-оп. Выязджаем у пясочак. Пяскі, сябры. Як звычайна, пад канец дарогі, ўжо калі засталося тут кілометраў 5, пачынаюцца пяскі нейкія і забіраюць апошнія сілы. Едзем праз малады лясочак. Сосны. Прыгожа так. Такие безлюдные месцы тут. И зараз осенью такая тишиня, спокой. Так, ну что, выходим на финишную прамую. Зараз вось уздоўж гэтага канала, які з правага боку праходзіць, будем ехаць прама-прама і приедем на бераг Нёмана. Апошнія кілометры самыя цяжкія. Асабліва па вось гэтай траўцы з ухабамі. Ехаць не вельмі добра, калі пятая кропка ўжо паднывае. Все, мы вось ужо пад'язджаем. Гэта вось палянка наша наперадзе. Зараз паглядзім, дзе тут лепш нам раскінуцца. Правей, лявей. Давай лявей аб'едзем і паглядзім потом, што справа. Туды направо, напэўна, будзе лепш. Хаця і тут даволі добрае месца, і столік ёсць. Мне падабаецца. Цудоўна. Вецярок, правда, прадувае, зато камароў не будзе. Вось такая прыгажосць, сябры, тут. Все, атрымалася дазаправіць газавы балон наш. Вось гэтым газам праз вось гэты перахаднічок, які у пакетику. Зараз вырашылі спачатку зрабіць кавы, выпіць, а потым паставіць палатку. Мясцяк для палаткі тут просто цудоўны. Тым больш того, што людзі, напэўна, яе п'юць. Гэта мы ў апошняй вёсцы ў Магільна набіралі, так? Яна некая крыху з адценнем. Хмарка надышла, адразу ж пахаладала. Все,
Палаточка стоит. Достаем спальные мешки, коврики, подушки. Покажи, Юля, який у тебе спальный мешок. Як он называется? Трамп Фьорд Силофт. У меня такі ж самі. Температура комфорту 0 градусов. Але скажу вам, при 0 градусов буде прохолодненько їм. Але ось, як зараз, там 11-12 градусов ночі, то нормальово. Взяв ножовочку, зараз будемо пілувати дрови. Вирішили поспробувати безалкогольне вино. Компотик. У нас сьогодні буде ось така смакота. Бульбочка з бекончиком. Ну і безалкогольне вино, яке подобне на виноградний кисленький сок. Кастрик горить. Гляньте, сябри, які у нас тут гарні табурети. Ось це амаль-трон сапраўдны. І ось такі пейзажі пригожі. Рецепт доволі простий. Нарізається бульбочка, надрезается вот так, и туда засовывается бекончик. Заворачивается потом это все в фольгу и кладется во угли. Запекается хвилин 30 прикладно. И смакота будет готова. Бульбочка уже в углях смажется. Так, проверяем бульбочку. О, уже все, уже готово. А это какая была закопана в середине? Припеклась? Да, Все, чудовно. Она уже повинна быть готовая вся. И можно кастрик далее распаливать. Бульбочка готова. Крыху некоторая сверху прыгорела, але гэта не страшно. Приемного нам аппетиту. Вось за что я люблю ліхтары Армітек. За тое, што настолькі шырокі спектр выкарыстоўвання гэтых ліхтароў. Гэта мультиліхтары. Вось, напрыклад, гэты мультиліхтар, які ў мяне зараз як налобнік выкарыстоўваецца, гэта Crystal Pro. Я яго выкарыстоўваю в асноўным на ровары, як задні габарыт. Таксама тут ёсць яшчэ і белы свет, некалькі рэжымаў белага, некалькі рэжымаў чырвонага колеру. Яго можна выкарыстоўваць і ў палацы, і на ровары, як налобнік. Куды заўгодна можна прычапіць, там ёсць кліпса, можна на кішэню, на рэмень. Бывалі выпадкі, калі ў мяне пярэдні свет садзіўся ў ровары, і я вось гэты задні здымаў, уключаў белы свет і выкарыстоўваю яго як асноўны ліхтар. У поўнай цемнаце даволі добра відаць всё навокал. Таму заўсёды выручаюць. І сябры, калі вы таксама хочаце набыць сабе якасны, надзейны ліхтар, я рэкамендую вам набыць менавіта ліхтары фірмы Армітек. А па промакоду Bike Travel Беларусь вы атрымаеце 15% зніжку. Таму пры замове на сайце пішыце промакод Bike Travel Беларусь. А вачыма відаць нават Млечны шлях.